Дорогие браты и сестры, верники католицкого костела и все люди доброй воли, дорогие телеглядачи, вас вітае Віцебская дыяцэзія і тэлеканал Віцебск. Сёння мы станем сведкамі і ўдзельнікамі святкавання Вялікадня, найвялікшага свята ў каталіцкім касцёле. Вернікі на працягу ўсяго вялікага посту рыхтаваліся да перажывання таямніцы Христовага ўваскрасення. Трансляцыя пасхальнай вігіліі у прамым эфіры адбываецца з касцёла святога Казіміра ў Лепелі. Душпастырскае служэнне тут нясе ксёндз Уладзімір Заянчкоўскі. Сардэчна запрашаю вас, дарагія тэлегледачы, да плённага ўдзелу ў натхнёнай і радаснай урачыстасці ўваскрасення Хрыста. Костел клича своих детей, рассеянных по всем свете, собраться на чувание и молитву. Коли мы ушануем память Пасхи нашего Пана, слухаючи Его Слово и здійсняючи Ягоные таямницы, будем иметь надею на удел у Его перамозе над смертью и життё разом с им у Богу. Молимся. Боже, Ты про Сына Своего спаслал верным огонь Твоей славы. Освяти гэты новый огонь, и праз гэтае пасхальное святло запали у нас жаданне неба, каб мы с чистым сердцем смогли перейти до святла вечного. Праз Христа Пана нашего. Только што мы чулі, як прагучала малітва, якую прамовіў біскуп Олег Буткевіч. Гэтай малітвай ён асвяціў вогнішча, распаленае каля касцёла святога Казіміра ў Лепелі. Гэта традыцыйная частка абраду на Вялікдзень. З гэтага агня будзе запаленая велікодная свечка. Початок и конец. Альфа и омега. Ему належить час и вечность. Ему хвала и володарство праз усе веки вечные. Праз свои святые раны славные, нехай стероже и оховывая нас Христос Пан. Амен. Пасхал або велікодная свечка – гэта сімвал уваскрослага Хрыста і яго перамогі над смерцю граху. Для падкрэслення гэтага факту біскуп накрэсліў на пасхале крыж, знак збаўлення чалавека і першую і апошнюю літары грэчаскага алфавіту – альфа і омегу, сімвалізуючыя самого Хрыста, ад каго пачынаецца і да каго скіраванае існаванне. Запаленая велікодная свечка, пасхал, якая сімвалізуе Хрыста пераможцу. Няхай разгоніць цемру наших грахов сэрцаў і дума. З вогнішча бяруцца вуглі, которые кладуцца ў кадзільніцу, і гэтая кадзіла будзе выкарыстоўвацца падчас самой літургіі Вялікай ночы. Будзе духмяны водар узносіцца у вышыню ў касцёле як сімвал нашай малітвы. Працэсія накіроўваецца да касцёла святога Казіміра, каб пазней працягнуцца малітва ў касцёле
падчас пасхальнага богослужэння узносіцца спачатку велікодная свечка пасхал, як сімвал Хрыста, які расвятляе цемру нашых грахоў. Касцёл святого Казіміра ў Лепелі бярэ свой пачатак з 1604 года. Тады быў збудаваны драўляны касцёл, фундатарам якога быў канцлер Вялікага княства літоўскага Леў Сапега. У гістарычных кнігах можна знайсці наступны запіс, які ён пакінуў: у імя пана Аман. Я Леў Сапега, канцлер Вялікага княства літоўскага, стараста слонімскі, парнаўскі, магілёўскі, усім наогул і кожнаму паасобку, каму б тое належала, цяперашнім і будучым пакаленням людзей, аб'яўляю, што дзеля чэсці і хвалы пана Бога ўсемагутнага, у Тройцы адзінага, я пабудаваў касцёл у імя святого Казіміра у сваім мястэчку Новы Лепель, які знаходзіцца над ракою Ула у полацкім ваяводстве. Пісана ў Вільні ў лета ад нараджэння Сына Божага 1604 месяца жніўня 6 дня. У 18 стагоддзі касцёл драўляны, на жаль, двойчы гарэў, і пасля разбурэння у 1833 годзе набажэнствы праводзіліся ў часовай драўлянай капліцы. У 1857 годзе пачалося будаўніцтва новага цаглянага храма, якое працягвалася амаль 2 дзесяцігоддзі на сродкі мясцовага памешчыка Пятра Мальчэўскага і яго сына. У 1876 годзе касцёл, які мы цяпер бачым, быў асвечаны. На вялікі жаль, у 1935 годзе касцёл быў зачынены і ў савецкі час выкарыстоўваўся як гараж і трансфарматарная падстанцыя. Толькі ў пачатку 90-х гадоў будынак быў вернуты каталіцкай супольнасці. Пасля рамонту ў 95 годзе храм аднавіў сваю дзейнасць, і вось бачым сёння ён радуе нас сваім унутраным убранствам. Да яго прыходзяць вернікі, каб пакланіцца Богу, памаліцца, знайсці супакой сваіх душаў, каб адзначыць хрысціянскія святы, так як сёння мы адзначаем свята Вялікадня, Уваскрасення Езуса Хрыста. І ўсе разам, дзякуючы гэтай трансляцыі, радуемся з той нагоды, што наступае гэты вялікі дзень, калі мы адзначаем перамогу Езуса Хрыста над грахом і смерцю. І ў гэтым нам дапамагае каталіцкая супольнасць у Лепелі, там, дзе вернікі збіраюцца, каб праслаўляць імя Божае. І ў Лепель сёння якраз такі завітаў біскуп Віцебскай дыяцэзіі Олег Буткевіч, прысутныя таксама дыякан грэка-каталіцкай царквы, семінарысты Гродзенскай духоўнай семінарыі, якія дапамагаюць у правядзенні літургічнай асісты, дапамагаюць у правядзенні гэтага старажытнага абраду. А мы з вами, дарагія браты і сёстры, будзем слухаць Божае Слово, якое будзе гучаць у касцёле, традыцыйныя старажытныя спевы, так як, напрыклад, экзультат, который зараз загучыць, каб праславіць Езуса Хрыста, які перамагае смерць. Сваім зяннем усю зямлю і кожнага з нас. Той, хто ідзе за ім, не ходзіць у цемры, але мае святло жыцця. І ў гэтым духу давайце цяпер паслухаем экзультат, старадаўні грыгорыянскі спеў, у якім абвяшчаецца радасная вестка пра ўваскрасенне Пана. Радуйтеся, ўжо хоры анёла у небе. Зрадуйтеся, Божыя слуги, няхай званы абвяшчаюць збаўленне. Бо на карысць вялікага валадара перамога. Весяліся і зямля, апрамененая узнёслым бляскам. Бо
освятил тебе промень с предвечного Владара. Целый свет нехай очує, что вызволився от темры. Радуйся, костеле, наша Маті, оздобленный сяньем из Христа святла, и нехай гучным спевом наполнится гэтая святыня. За правдой водной справедливо, усім серцем, розумом і побожним спевом прославлять небачного Бога, Отца усемогутного, и Сына Его одинородного, Иисуса Христа. Он справедливому Отцу заплатив за долг Адама и своею кровью знищив запис стародавней вины. Это и есть те пасхальные святы, подчас які собиваюсь, соправное ягнятка, и Его кровью освячаются дамы верников. Это тая ночь, у якую ты вывел с Египту наших праотцов, сынов Израилевых, и по сухим дням перевел про Червоное море. Это тая ночь, якая святом вогненного слупа грехов рассеяла темру. А сегодня этая ночь усіх веруючих у Христа по всей землі, визволяє давніх провинов им з року греху, вертає ласку і злучає в супольно святих. Это тая ночь, у якую Христос, разорвавши путы смерти, переможцам выходит с подземных нетрав. О, якая ж дивосная для нас Твоя ласка! О, якая невимовная любовь! Как подкупить слугов Ты отдал Сына. О, за правды обовязковым был грех Адама, бо Его сгладила смерть Христа. О, счастливая вина, якую знищив такий великий Откупитель. Святость этой ночи
прогоняє злость, смыває провины и вертає ласку павшим, а засмученным верникам дає радость. О, соправды благословленная ночь, у якую злучается земное с небесным, а справы божские с людскими. Этую ночь полную ласки прими, святый Ойче, вечеровую ахвяру прославления, якую Тебе складає святий костел. Урочисто віруючи руками своїх слугов этую свечку, плен працы пчалина горою. Тому просим Тебе, Пане, каб света, что на хвалу имя Твоего, ахвярованы, не стомно палы мне, рассеиваючи темру этой ночи, и прийняти Тобою, як приємний вонар, нехай злучиться со святлом небесним. Нехай же он полымнее аж до свитания, поку не взойдет соправдное солнце. Иисус Христос Твой из мертвых повсталый, яки освятил род людский своею ясностью, и с Тобою живее поладарить на веки вечные. Амен. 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 Дорогі брати і сестри, урочисто розпочавши пасхальну вігілію, со спокойным сердцем послухаем Божие Слово. Розважаємо, як у минулые часи Бог збавив свой народ и нарешті послал нам своего Сына як Откупителя. Молимся, как Бог завершил пасхальную справу збавления и привел нас до полного откупления. Присядем, можно затушить нам. Дорогие братья и сестры, наступает другая частка пасхальной вігілії – літургія слова. Зараз ми почуємо початок першої книги Святого Писання. Вона описує нам створення світу і створення чоловіка. Живите і розмножайтеся, наповняйте землю, володайте ею. Бог закладає у чоловіцтва великий потенціал, який можна розкрити тільки у супрацовництві з Божою ласкою. И в воскресение Христа. Читання книги Буття. На початку створив Бог небо и землю. И сказал Бог: учиним человека поводле нашего образу и нашего подобенства. Нехай пануя над рыбами морскими, над птаством небесным, над живелами, над усею землею и над усяляким ползуном, что ползает по земле.
І стварыў Бог чалавека паводле свайго вобразу. Паводле Божага вобразу стварыў яго, стварыў мужчыну і жанчыну. І благаславіў іх Бог, і сказаў ім: «Пладзіцеся і размнажайцеся, напаўняйце зямлю і валодайце ёю, пануйце над рыбамі марскімі, над птаствам нябесным і над усімі жывымі істотамі, якія рухаюцца па зямлі». І сказаў Бог: «Вось я даю вам усялякую траву, што рассявае насенне па ўсёй зямлі, і усялякае дрэва, плод якога рассявае насенне, каб яны былі вам на спажытак. А ўсім жывым істотам на зямлі і усялякаму нябеснаму птаству і ўсяму, што поўзае па зямлі і мае ў сабе дыханне жыцця, я даю на спажытак усялякую зеляніну». І так сталася. І ўбачыў Бог усё, што ён стварыў, і было яно вельмі добрым. Гэта Слова Божие. Няхай сыйдзе Дух Твой і зямлю адновіць. Няхай сыйдзе Дух Твой і зямлю адновіць. Благослови, душа моя, Пана. Пане Божа мой, Ты вельмі вялікі, Ты апрануўся ў велічы красу, Ты ахінуўся святлом, быццам шатай. Няхай сыйдзе Дух Твой і зямлю адновіць. Ты умацаваў зямлю на яе асновах, не пахіснецца яна ніколі. Безданню, як вопраткай, пакрыў яе, панад горамі узніклі воды. Няхай сыйдзе Дух Твой і зямлю адновіць. Ты крыніцы пасылаеш у даліны, паміж гор цякуць яны, над імі жывуць птушкі нябесныя і сярод лісця спяваюць. Няхай сыйдзе Дух Твой і зямлю адновіць. З вышыні сваёй Ты поіш горы, плёнам спраў Тваіх зямля насычаецца. Ты чыніш, што расце трава для жывёлы і расліны на карысць чалавеку, каб ён здабываў хлеб зямлі. Няхай сыйдзе Дух Твой і зямлю адновіць. Незлічоныя, Пане, Твае справы, усё Ты мудра стварыў. Зямля напоўнілася Тваімі стварэннямі. Благослови, душа моя, Пана. Няхай сыйдзе Дух Твой і зямлю адновіць. Прагучалі словы першага чытання і псальму. Цяпер біскуп моліцца адпаведнай малітвай на завяршэнне гэтай часткі літургіі. Всемогутный, вечный Боже, дивозный Ты во всех своих справах. Учеников откупленный Тобою народ заразумел.
наколькі цудоўнай была справа стварэння на пачатку, і яшчэ больш цудоўнай справа адкуплення ў поўні часу, калі як паскальнае ягнё быў ахвяраваны за нас Езус Христус, які жыве і валадарыць на векі вечныя. Другое чытанне, якое мы зараз пачуем падчас пасхальнай вігіліі, таксама паходзіць з кнігі быцця. У ім мы пачуем пра выключны давер Абрахама да Бога. Ахвяра Абрахама – гэта правобраз будучай ахвяры Айца Небеснага, які не пашкадуе свайго сына, каб збавіць людзей. Выпрабоваў Бог Абрагама і сказаў яму: «Абрагаме». І ён адказаў: «Гэта я». Бог сказаў: «Вазьмі сына свайго адзінага, якога ты любіш, Ісака, і ідзі ў зямлю Морыя, і там прынясі яго на ўсеспаленне на адной з гор, пра якую я скажу табе». І прыйшлі на месца, пра якое сказаў яму Бог, і працягнуў Абрагам руку сваю і ўзяў нож, каб закалоць сына свайго. Але анёл Пана паклікаў яго з неба і сказаў: «Абрагаме, Абрагаме». Ён адказаў: «Гэта я». Анёл сказаў: «Не падымай рукі тваёй на хлопца, не рабі з ім нічога, бо цяпер я ведаю, што ты баішся Бога і не пашкадаваў сына свайго адзінага для мяне». Узяў Абрагам вочы свае і ўбачыў за сабою барана, які заблытаўся ў гашчары рагамі сваімі. Абрагам пайшоў, узяў барана і прынёс яго на ўсеспаленне замест сына. Анёл Пана другі раз паклікаў Абрагама з неба і сказаў: «Прысягаю, кажа Пан, паколькі ты зрабіў гэта і не пашкадаваў сына свайго адзінага, то я благаслаўляю цябе і памножу патомства тваё, як зоркі на небе і як пясок на беразе мора. І патомства тваё здабудзе брамы ворагаў тваіх. І атрымаюць благаслаўленне ў патомстве тваім усе народы зямлі, бо ты паслухаўся голасу майго». Гэта Слово Божие. Захавай мяне, Божа, бо на Цябе спадзяюся. Захавай мяне, Божа, бо на Цябе спадзяюся. Пан частка спадчыны маёй і келіха майго, ён лёс мой трымае. Пан заўсёды перад маімі вачыма, бо ён праваруч мяне, я не пахіснуся. Захавай мяне, Божа, бо на Цябе спадзяюся. Таму радуецца маё сэрца і весяліцца душа, і цела маё будзе спачываць бяспечна. Бо не пакінеш душы маёй у адхлані і не дасі святому твайму бачыць тленне. Захавай мяне, Божа, бо на Цябе спадзяюся. Ты дарогу жыцця мне покажаш, паўната радасці перад Табою, вечнае шчасце праваруч Цябе. Захавай мяне, Божа, бо на Цябе спадзяюся.
Боже мой, чем всех верных развласту усыновления ты помножаешь в свете колькость сынов твоего обетания. Ты празднопасхальный сакрамент просто исполняешь обетованное Аврааму, робячи его отцом усіх народов. Да поможи каждому человеку годно отказать на ласку твоего покликания. Раз Христа Пана нашего. Дорогие браты и сестры, наступає момент третього читання з книги Старого Заповіту про пераход вибраного народу праз Червоне море. І ми, представники Божого народу, покликані перейти від смерті до життя, від граху до святості. Сказав пан Моїсею: чому ти ускликаєш до мене? Скажи синам Ізраїля, нехай виходять, а ти подійми кій свой і протягни руку свою до мора, і поділи його. І пойдуть сини Ізраїля серед мора по суші. Я ж зроблю жорстким серце єгиптян, каб пайшли вони услед за ими, і покажу славу мою на фараоне і всім войску ягоным, на колясницах і вершниках ягоных, і доведаются египтяне, что я пан, коли покажу славу мою на фараоне и всем войску ягонным, на колясницах и вершниках ягоных. И зрушился анёл Божий, який шел перед войском Израиля, и пошел сзаду их, а разом с ими и слуп воблачный пересунулся спереду назад. Стал помеж войском египетским и войском израильским, и была хмара темная для одних, и осветляла ночь другим так, что не могли всю ночь подвести один до одного. И коли Моисей протягнул руку до мора, пан гнал мора моцным усходним ветром усю ночь и перетворил у сушу, и разлилась вода. И пошли сыны Израиля през середину мора по суше. Вода была для их стяною с правого и с левого боку. И погнались египтяне, и вошла за ими у середину мора уся конница фараона, колясницы и вершники ягонные. И вось на світанні пан поглядел на войско египтян со слупа вогненного и воблачного и привел у замешание войска ихнее. И подвернул колы колясницев, что им тяжко было рухаться. И сказали египтяне: «Утекаймо от Израиля, бо пан воюя за их супроть египтян». И сказал пан Моисею: «Протягни руку свою до мора, как повернулись воды до египтян, на колясницы и вершников ихних». И коли Моисей протягнул руку до мора, на самом світанні яно вернулась на свое место. И бегла вода насустрач египтянам, якие утекали, и потопил их пан сярод хваляў. И вернулась вода, и накрыла колясницы и вершников усяго войска фараона, якое увайшло за ими у мора, и не засталося ніводнага з их. А сыны Израиля пройшли по суше сярод мора, и вода стояла каля их стяною з левого и с правого боку. И в той день вызволил пан Израиль из рук египетских, и убачили израильтяне мертвых египтян на березе мора. Убачили моцную руку, якую пан узнял супроть египтян. Сполохався народ пана и поверил пану и Моисею, слузе ягоному. Тады Моисей и сыны Израиля
заспявалі песню пану. Спяваю пану, бо ён узвысіўся. Спяваю пану, бо ён узвысіўся. Спяваю пану, бо ён узвысіўся. Коня і вершніка яго скінуў мора. Пан моя сила и моя песня, ён стал моим збавлением. Ён мой Бог, яго прославляю. Ён Бог Отца моего, узвялічу яго. Спяваю пану, бо ён узвысіўся. Пан могутный в боротьбе, яго імя всемогутный. Колясницы фараона яго войска, ён кинул мора. Лепшие вояры ягоны потонули в червоным море. Спяваю пану, бо ён узвысіўся. Бездна них проглынула, яны сышлі ў глыбіні. Правіца твоя, пане, прославлена моцаю. Правіца твоя, пане, перемогла ворога. Спяваю пану, бо ён узвысіўся. Ты вывел народ свой и посадил яго на горы спадчыны сваёй, на месте якое учинил своим жильем, пане. У святыни пана, якую звяли твои руки, пан владар навеки и назавсёды. Спяваю пану, бо ён узвысіўся. Боже, Ты у святле нового заповеду раскрыл нам сенс стародавних чудов. Море червоне — это прообраз хростной купели, а люд вызволены з няволі. Это выява таємниці християнского народа. Учеников усе люди, праз веру здобывши годность обраного народа, были отроджены Святым Духом, праз Христа Пана нашего. У гэтую хвіліну біскуп Олег Буткевіч звернецца з пастырскім словам да вернікаў, які прысутнічаюць у касцёле, і да нас, тэлегледачоў. Умілаваныя у Христе Пану, браты і сёстры, вітаю усіх вас, якія сёння так шматліка сабраліся тут, у касцеле святога Казіміра ў Непелі, і вас, якія яднаецеся з намі, дзякуючы тэлебачанню, каб святкаваць перамогу Езуса Христа над людскім грахом і смерцю, святкаваць яго і нашу Пасху, як наш удзел у гэтай перамозе і жыцці вечным. Невыпадковым быў выбар месца трансляцыі гэтай урачыстасці ў гэтым годзе, бо летась парафія святога Казіміра адзначыла сваё 420-годдзе, а сёлета гэты касцёл
адзначае 150 год кансекрацыі. І гэтая святыня, у якой з вами сёння тут знаходзімся, падобна тым шматлікім святыням, касцёлам, цэрквам, мае сваю гісторыю. Прайшла праз свае выпрабаванні і асаблівым чынам, як ведаем, выпрабаванні дакрануліся яе ў савецкі час, але сёння гэтая святыня далей выконвае сваё заданне. Заданне быць месцам спаткання Бога і чалавека. Нашай сённяшняй малітвай ахопліваем усіх, хто будаваў гэтую святыню. Усіх, хто сёння стварае тую парафіяльную супольнасць тут у Лепі, за іх душпастара, за пробушча Владзіміра Заянчкоўскага, за жыхароў Лепейшчыны, за мясцовыя ўлады, за тых, хто далучаецца да нашага святкавання праз трансляцыю. Усіх, хто па розных прычынах сёння не можа удзельнічаць у літургіі, у сваіх парафіяльных супольнасцях. Молімся за ўсіх хворых, самотных, церпячых, тых, хто знаходзіцца ў шпіталях, дамах састарэлых, у вязніцах, хто служыць у войску, або знаходзіцца далёка ад свайго дома і сям'і. Даручаем вас ласцы у воскрослага Хрыста і яго благаслаўлення. Святкуем разам з вами. Ну і за сабой мы маем ужо першыя 3 чытанні са старога запавета, у якіх мы пачулі пра стварэнне гэтага свету, пра ахвяру Абрагама і пераход габрэяў праз Чырвонае мора. Усе гэтыя гісторыі распавядаюць пра дзеянне Бога, як таго, хто да каго належыць не толькі лёс, але і само існаванне чалавека і таго свету, у якім з вами жывем, які быў створаны менавіта для чалавека. Дарэчы, варта, напэўна, сёння яшчэ раз зазначыць, што пачутыя чытанні, узятыя з так званага пяцікніжжа Маісея, якое складаецца з кнігаў быцця, зыходу Левіта, лічбаў і другазаконня, афіцыйны пераклад гэтага пяцікніжжа быў здзейснены на беларускую мову зусім недаўна, напрыканцы мінулага 2025 года, і сёння ўжо ёсць магчымасць адкрыць для сябе гэтыя старонкі і прачытаць іх на роднай беларускай мове. Ну і калі кажам пра стварэнне свету, зазначаем у першую чаргу тое, што гэты свет, у якім з вами жывем, у тым і кожны чалавек не быў і не з'яўляецца выпадковым. Мы звяртаем увагу на парадак і мэтанакіраванасць, пра які можа сцвердзіць нават, абапіраючыся на навуковыя даследаванні гэтага свету. Не прэтэндуючы, канешне ж, на сцісла навуковую дакладнасць, Святое Пісанне зазначае толькі, што існуе як прычына гэтага свету існуе разумная прычына ўсяго існуючых, што ўсё ж выглядае больш лагічна, калі вакол маем такі прыгожы, упарадкаваны і разнастайны свет, у якім усё дзейнічае быццам у добра наладжаным гадзінніку. Тым больш, калі мова ідзе пра жыццё, і то так высока зарганізаванае, якім з'яўляецца жыццё духоўнае. Важна, каб мы, шукаючы адказаў на розныя пытанні, якія дакранаюць нашага жыцця, якія дакранаюць гэтага свету, не пярэчылі таму, што гэты свет мае сваю прычыну, што гэты свет быў створаны. У гэтым выпадку існуе больш шансаў на тое, каб знайсці ўласцівыя адказы на пытанні, якія нас непакояць, а знайшоўшы гэтыя адказы, зрабіць гэта так, каб не выкарыстаць гэтыя адказы сабе на шкоду. Прыкладам таму, што паслухмянасць Богу нясе з сабой благаслаўленне, а не паразу,
служыць нам вера Абрагама, пра ахвяру якога мы сёння з вами пачулі. Абрагама, які з'яўляецца праайцом габрэйскага народа і нашым таксама праайцом у веры. Напэўна, яго адносіны з Богам не былі вынікам яго асабістай фантазіі ці, як можа нехта сцвердзіць, можа нават параноі. Бо з гэтага у 100-гадовым узросце дзеці чалавеку пераважна не нараджаюцца. Іншыя рэчы могуць здарыцца, гэта так. Але дзеці то, напэўна, не. І з нездаровай бацькоўскай псіхікі, нават калі б з'явіліся, то мелі б вельмі малыя шансы дайсці і дарасці да сталага ўзросту. А таму і ў гісторыі з Ісаакам выразна бачна дзеянне вышэйшай сілы, дзеянне Бога. І не проста дзеянне, але, як далей пакажа гісторыя, дакладнае спаўненне абяцання, дадзенае праайцам у шматлікіх будучых пакаленнях. Падобную сітуацыю маем і з вызваленнем абранага народа з Егіпта, калі абрадавыя прадпісанні пасхальнай вячэры з ахвярным ягнём, крывёй на дзвярах, горкімі зёламі на стале яшчэ маглі б быць плодам фантазіі Маісея, то раптоўна раздвінуць хвалі мора і ператварыць яго ў сушу якраз у той момант, калі ў гэтым была патрэба, то, напэўна, гэта не было б пад сілу чалавека. І сам Маісей, калі гэта убачыў, а праз яго Бог здзейсніў гэты цуд, то, напэўна, не менш сам быў здзіўлены. І, напэўна, не плодам фантазіі Маісея стануць пазнейшыя цуды ў пустыні, як вада са скалы, манна нябесная, альбо мяса на ежу, якога так патрабавалі габрэі, альбо выратаванне ад розных небяспекаў, між іншым ад змей. Усё тое, аб чым габрэі будуць памятаць з пакалення ў пакаленне, аж па сённяшні дзень. Чаму згадваем пра гэтыя падзеі менавіта ў гэтую ноч, у ноч Пасхі? Для таго, каб нагадаць сабе, што мы з вамі верым у таго самага Бога. Каб не мець сумніву, што і ў нашых, як жа часта складаных, альбо, можа, нават безвыходных сітуацыях мы маем заўсёды шанец даверыцца той самай сіле і адчуць яе моц. Не толькі ў вырашэннях нашых зямных бедаў, але ў вяртанні нас да жыцця толькі ў гэтым свеце, але і ў свеце будучым. Слухаем далей Божае Слово. Біскуп Олег Буткевіч толькі што прамовіў першую частку сваёй пропаведзі, і цяпер працягваем слухаць чытанне з кнігі Старога Запавету. Зноў словы прарока Ісаі прагучаць. Ён заклікае людзей шукаць Бога ўсім сэрцам. Вельмі часта жыццё чалавека становіцца падобным на сухую зямлю, якой не хапае толькі аднаго – жывой вады. І ви, які не маєте сребра, ідіть. Ідіть, купляйте без сребра і без платы за вино і молоко. Навошта ви адважаєте серебро за тое, што не ёсць хлебом, а працу свою за тое, чым нельга насыціцца. Слухайте уважліва мяне і спажывайце добро. І нехай душа ваша нацешыцца туком. Схіляйте вухо сваё, прыйдзіце да мяне. Послухайте, и жить будет душа ваша, и дам вам заповед вечный, незменные ласки для Давида. Вось я учинил его для народов сведком, проводыром и наставником для народов. Вось ты покличешь народ, який не ведал, и народ, якие не ведали тебе, побегут до тебе. Деля Пана твоего и святого Израиля, бо ён уславил тебе. Шукайте Пана, покуль ён дозволяет знайсці себе. Кличьте его, покуль ён близко. Нехай безбожный покине шлях свой, а человек беззаконный свои намеры. Нехай вернется до Пана, и ён змилуется над им. До Бога нашего, бо ён щодрый на пробаченне. Бо мои думки, это не ваши думки,
и ваши шляхи не мои шляхи, каже пан. Бо як небесы возвышаются над землею, так шляхи мои над шляхами вашими, и думки мои над думками вашими. Подобно як дождь и снег падает из неба, и туды не вертается, а липоит землю и робите ее уродливой, и я народить, и приносить плен сейбиту, и хлеб для того, кто есть. Так и слово мое, якое выходит в устну моих, не вернется до меня без плену, покуль не вспомнится тое, что я хотел, и с поспехом досягне того, для чего я послал его. Это Слово Божие. Будете черпать с крыница избавления. Будете черпать с крыница избавления. Вось Бог мое избавление, на Его сподяюся и бояться не буду. Бо Пан моя моц и моя песня, и Он стал моим избавлением. Вы с радостью будете черпать воду с крыница избавления. Будете черпать с крыница избавления. Прославляйте Пана, закликайте имя Ягоное и обвящайте сирот народов справы Его. Нагадывайте, что взнеслое имя Ягоное. Будете черпать с крыница избавления. Спявайте Пану, бо Он учинил великие речи. Обвестите это по всей земли. Веселися и радуйся, жихарка Сиону, бо великий сирот тебе, святый Израиля. Будете черпать с крыница избавления. Всемогутный, вечный Боже, один надеясь свету, Ты устнами пророков обвестил таямницы, что сполняются сегодня. Умацуй ласково прагнение Твоего народа, бо только дякуючи Твоему натхнению возрастают сноты Твоих верных. Раз Христа, Пана нашего. Пророк Езахіель у наступным чытанні гаворыць пра ачышчэнне. Пасля першароднага граху прырода чалавека аслабленая і паддаецца спакусам. Аднак Бог кажа: «Дам вам новае сэрца і новы дух». І скіравана было Слово Божие до мяне. Сыне чалавечы, дом Израиля жил на землі сваёй, и сганьбил яе поводинами и учинками своими. И я спаслал на их гнев мой за тое, что проливали кровь на землю, и знеславляли яе идолами своими. И раскидал их сирот народов, и яны рассеялися по земли. Я судил их поводле ихних поводинов и учинков. И пришли яны до народов, до яких пошли, и ганьбили имя мое, бо казали про их, что это народ Пана, и что с земли ягоной вышли яны. И пошкодовал я святое имя свое, якое знеславил дом Израиля сирот народов
да якіх прыйшоў. Таму скажы дому Ізраіля, што так гаворыць Пан Бог. Не дзеля вас я зраблю гэта, а дзеля майго святога імя, якое зганьбілі вы сярод народаў, да якіх прыйшлі. І асвячу вялікае імя маё, зняслаўленае сярод народаў, у якіх вы зганьбілі яго. І даведаюцца народы, што я Пан, кажа Пан Бог, калі моя святасць праявіцца ў вас перад вачымі іхнімі. І я возьму вас з народаў і збяру з усіх земляў і прывяду вас у зямлю вашую. І акраплю вас вадою чыстаю, і будзеце ачышчаны ад усяго бруду вашага, і ад усіх ідалаў вашых ачышчу вас. І дам вам сэрца новае, і дух новы унутро вашае, і забяру сэрца каменнае з цела вашага, і дам вам сэрца з плоці, і дух мой удыхну унутро вашее, і зраблю так, што вы будете хадзіць у законе маім, захоўваць пастановы мае і выконваць іх, і будете жыць на зямлі, якую я даў айцам вашым, і будете народам маім, і я буду вашым Богам. Гэта Слова Божие. Душа моя Божа, прагне Тебе. Душа моя Божа, прагне Тебе. Душа моя прагне Бога, Бога живого, коли я пойду и з'явлюся перед Божьим обличием. Душа моя Божа, прагне Тебе. Я уваходил со святочной громадой у цудовный шатер, у дом Божий. Сярод Бог кличал радости и с подякою. Душа моя Божа, прагне Тебе. Пошли светло Твое и Твою правду, няхай яны мяне вядуць. Яны прывядуць мяне на Твою святую гару і на Твайго жылля. Душа моя Божа, прагне Тебе. Я прийду до Божого алтаря, до Бога радости и веселья моего, и буду славить Тебе на арфе. Боже мой, Боже, душа моя Божа, прагне Тебе. Молимся.
прыман не даруй, якімі ты цяпер нас надзяляеш. Умацавала ў нас надзею на дары вечныя. Праз Христа Пана нашага. У гэтую хвіліну, дарагія браты і сёстры, прагучыць другая частка пропаведзі біскупа віцебскага Олега Буткевіча. Паслухаем, калі ласка. Вызваленне габрэйскага народа з Егіпта стала пачаткам яго свабоды. Але, як паказала гісторыя, не стала гарантыяй і не вырашыла аб трываласці гэтага стану. Атрымаўшы спаўненне абяцання і апынуўшыся ў абяцанай зямлі, свабода для габрэяў стала няспынным выклікам, з якім не заўсёды маглі даць сабе рады. Прычым адбывалася гэта вельмі рэгулярна. Прычына за кожным разам была тая ж самая: нявернасць Божаму запавету, парушэнне яго запаведзяў. І за кожным разам гэта прыводзіла да зняволення, да рабства, да знішчэння іх гаспадаркі, да страты здабытку. І тут мы маем чарговую важную думку, на якую звяртаюць увагу фрагменты з прарочых кнігаў Святога Пісання. Гэта вялікая цярплівасць Бога да свайго народа, да сваіх абраных дзяцей. Цярплівасць у трывалым напаміне і выратаванні зноў і зноў свайго народу з няволі. Міласэрнасць, у якой за кожным разам вяртае сваім дзецям страчаныя даброты. Так, як чуем гэта ў прарока Ісаі. Слухайце уважліва мяне і спажывайце дабро, і няхай душа ваша насычаецца тукам. Схіліце вуха сваё і прыйдзіце да мяне, паслухайце, і жыць будзе душа ваша. Шукайце Пана, пакуль Ён дазваляе знайсці сябе, клічце, пакуль Ён блізка. Няхай бязбожны пакіне свой шлях, а чалавек беззаконны свае намеры. Няхай вернецца да Пана, і Ён змілуецца над ім. Да Бога нашага, бо Ён шчодры на прабачэнне. І гэтае прабачэнне, гэтая міласэрнасць Бога для чалавека цалкам дармовая. Нельга на яе заслужыць, яе можна толькі прыняць. На акрэсленне гэтай ласкі ў габрэйскай мове існуе слова «хесед». Міласэрнасць, якую Бог аказвае чалавеку, не гледзячы на яго нявернасць. Міласэрнасць, якую аказвае замест помсты і знішчэння. Дзе ёсць крыніца гэтай міласэрнасці? Яна крыецца ў натуры самога Бога. Такі, кажа Святое Пісанне, ёсць тройчы святы і па сваёй сутнасці з'яўляецца любоўю. Таму з вуснаў прарока Езахіеля мы чуем з вамі вось гэтыя словы: «Не дзеля вас я зраблю гэта, а дзеля майго святога імя, якое зганьбілі вы сярод народаў, да якіх прыйшлі. І асвячу вялікае імя маё, і я вазьму вас з народаў і збяру з усіх земляў, прывяду вас у вашую зямлю. І акраплю вас вадою чыстую, і будзеце ачышчаны ад усяго вашага бруду, і ад усіх вашых ідалаў ачышчу вас. І дам вам новае сэрца, і дух новы у нутро ваше. І будзеце маім народам, а я буду вашим Богом». Бог дае нам надзею, разам з тым сам спадзяецца, што скарыстаем з гэтай вялікай ласкі яго міласэрнай любові, з яго хесед. Аднак трэба памятаць, што гэта не цалкам дармовае прабачэнне. Так, мы за яго не плацім. Але яго кошт – гэта мученіцкая смерць Езуса Хрыста,
Божага Сына. І таму праігнараваць гэты дар, цалкам змарнаваць або, што яшчэ горш, зняважыць, будзе азначаць для чалавека сустрэчу на апошнім судзе ўжо не з міласэрнасцю Божай, але з яго справядлівасцю. А Святое Пісанне кажа, што трапіць у рукі Бога жывога – гэта страшна. Так згадывае нам пра гэта ліст да габрэяў. Справядлівасць і адказнасць перад Богам яна існуе. Але ў выпадку упартага альбо нават закаранела дрэннага карыстання ўласнай волі. Таму шукаем дабро, якое у кожнага чалавека схавана дзесьці ў глыбіні яго сэрца. А з недахопамі, якія таксама ёсць кожнага з нас, як наступства першароднага граху, Бог сабе парадзіць. Ён ніколі не стамляецца прабачаць чалавеку, калі толькі шчыра гэтага прабачэння будзем шукаць і ў гэтае прабачэнне усім сэрцам верыць. Спрабуйма адкрываць для сябе Бога, перадусім чытаючы ягонае слово. Навяртанне габрэяў пачыналася з адшукання кнігаў запавету з Богам. Чытаючы яго, габрэі былі шчаслівыя, бо адкрывалі для сябе Божую волю, бо ведалі, як могуць падабацца Богу, а праз гэта і мець яго благаслаўленне. Адкрываючы Божае Слово, жывое і дзейснае, якое не вяртаецца да Бога, пакуль не споўніць сваю справу ў людскім сэрцы, габрэі бачылі моц гэтага слова. Моц, якая па-сапраўднаму рабіла іх свабоднымі людзьмі, рабіла свабодным народам. Варта полюбіць гэтую кнігу, полюбіць Божае Слово, калі шукаем сапраўдных каштоўнасцяў у сваім жыцці, калі шукаем тых сапраўдных і дзейсных сродкаў, каб гэтых каштоўнасцей дасягнуць і на ім будаваць сваё жыццё. Ну і цяпер, паслухаўшы словы прарокаў, перейдзем з вами да Новага Запавету. Зараз пры алтары будуць запаленыя свечкі, і мы разам з вами урачыста заспяваем гімн «Хвала на вышынях Богу». Устанем, калі ласка. Дарагія браты і сёстры, гімн «Хвала на вышынях Богу» не гучаў на працягу усяго Вялікага посту. І па гэтаму менавіта падчас гэтай святой імшы, гэтага богаслужэння, ён прагучыць вельмі урачыста, са спевам, таму што выказвае нашу падзяку, нашу радасць з той нагоды, што Езус Христус уваскрос дзеля нашага збаўлення. Мы чуем гукі аргана, который таксама маўчаў увесь Вялікі пост, і вось на гэтым пасхальным богаслужэнні ён зноў іграе, так як гучаць таксама радасныя званы ў касцёле.
оживи у Твоим костеле дух Божьего сыновства, как одно телом и душою мы отдано Тебе служили. Проспана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живе и владарить в едности Духа Святого, Бог прозу все веки вечные. Зараз ми пачуємо читання з Нового Заповіту. Апостол Павел у своїм посланні нагадує, що пасхальна таємниця реалізується у кожному з нас праз хрест. Наше життя повинно бути наповнено вірою і відданістю Богу. Ісуса Христа у смерть ягонную охрестилися. Дык вось, мы похованные з Ним хрещением у смерть, як Христос у вас проз мертвых деля слави Отца, так і нам ходить у обновленні житті. Бо коли ми поєднанные з Ним подобенством смерти ягоной, то повинны быть поєднанные и подобенством у воскресения. Ведаючи, что былы наш человек укрыжаваны з Ним для того, каб было знищено грешное тело, каб нам не быть уже невольниками граху, бо той, хто помер, вызволился от граху. Коли ж мы померли с Христом, то верим, что и жить будем с Ним, ведаючи, что Христос у воскрес с мертвых, уже не помирая, смертям уже не мая над Ним улады. Бо тое, что Он помер, дык помер раз и назаўсёды, для граху. А что живе, дык живе для Бога. Так и вы лечите себя мертвыми для граху, а живыми для Бога у Христе Иисусе. Это Слово Божие. Надыходзіць момант, калі гучыць спеў «Аллилуйя», які азначае даслоўна «праслаўляйце Пана». Гэты велікодны спеў выказвае нашу радасць з той нагоды, што Езус Христус уваскрос.
Дыякан у гэтую хвіліну будзе чытаць словы Евангелия пра Воскресенне Езуса Христа, пра то, як Божы Сын выйшаў жывы з магілы, паказваючы нам прыклад перамогі над смерцю. Але мінуў шабат, на світанні першого дня тыдня прыйшла Марыя Магдалена і другая Марыя паглядзець магілу. І вось стаўся вялікі землетрус, бо анёл Пана, які сышоў з неба, падышоў, адсунуў камень і сеў на ім. Выгляд жа ягоны быў, як маланка, і адзенне ягонае было белае, як снег. Ад страху перед ім задрыжэлі вартаўнікі і сталі, як мёртвыя. Анёл жа, прамаўляючы да жанчын, сказаў: «Не бойцеся, ведаю, што вы шукаеце Езуса крыжаванага. Яго тут нема, Ён уваскрос, як сказаў. Падыдзіце, пабачце место, дзе быў пакладзены, ды ідзіце хутчэй, скажыце вучням ягоным, што Ён уваскрос і абярэжвае вас у Галілеі. Там яго убачыце, гэта я сказаў вам». І хутка адышлі ад магілы, са страхам і вялікай радасцю яны пабеглі паведаміць вучням ягоным. А Езус, выйшаўшы ім насустрач, сказаў: «Вітайце». І яны ж, падышоўшы, абнялі ногі ягоныя і пакланіліся яму. Тады Езус сказаў ім: «Не бойцеся, ідзіце, паведаміце братам маім, каб ішлі ў Галілею, там мяне убачаць». Это слово Пана. Дорогие браты и сестры, прогучали словы Святого Євангелія. Діякон передає євангеліяры біскупу, яким ён благословляє присутних вірників, і праз хвилину промовить знову проповідь, казання для нас, третю частку, своє розважання відносно урочистості у Воскресення Пана, яку ми тепер з вами святкуємо. Послухаємо, кай ласка, уважливо слови пастора дієцезії. Не бойтеся, бо ведаю, што вы шукаеце Езуса укрыжаванага. Няма яго тут, Ён уваскрос, як і сказаў. Словы анёла, які зайшоў з неба, адвярнуў камень ад магілы Езуса Христа і засведчыў праўдзівасць словаў Езуса Христа, якія апосталы неаднойчы ад яго чулі. Аб тым, што мае цярпець, мае быць укрыжаваны, але таксама, што мае быць уваскрошаны. І пераканаўчым аргументам на уваскрасенне Езуса Христа з'яўляецца ўсё ж такі не яго пусты гроб. Хоць і да сёння гэта месца, яно не моцна прываблівае столькі пілігрымаў, турыстаў, проста цікаўных людзей. І, напэўна, застаецца нямым сведкам гэтай выключнай у гісторыі чалавецтва падзеі. Аднак для нас ўсё ж такі важнейшым аргументам служаць словы самога Езуса Христа. Ён уваскрос, як і сказаў.
Бог ёсць праўдай. Я ёсць дарога, праўда і жыццё. І сказанае Богам, задуманае Богам, заўсёды становіцца рэчаіснасцю. Памятаем, як неаднойчы Езус казаў пра гэта сваім вучням. Не заўсёды маглі гэта адразу зразумець. Але тое, што ён гаварыў пазней, яны маглі гэта пацвердзіць, што ўсё гэта станавілася праўдай. Ну і з гэтага моманту, з моманту сустрэчы жанчын, якія першымі прыйшлі паглядзець на месца, дзе быў пахаваны Jesús Христос, моманту сустрэчы іх з анёламі распачнуцца шматлікія моманты спаткання у Jesúsa Христа, у воскреслага Jesúса са сваімі вучнямі. З тых, хто яго ведаў, хто ў яго верыў, хто прымаў ягонае слова. Вядома, што пазней і ўжо ў хуткім часе таксама пачнецца пераслед за вызнаванне гэтай праўды. І гэты пераслед, на жаль, як бачым, яшчэ не скончыўся па сённяшні дзень. І тыя, хто сваё жыццё аддаваў за вызнаванне праўды ва ўваскрасенні Jesúsa Христа, а першымі, хто быў сярод іх, гэта апосталы, які не толькі абвяшчалі гэтае слова, яны пацвердзілі гэта слова сваім жыццём. Для нас яны сёння з'яўляюцца сведкамі і чарговым пацверджаннем гэтай праўды. Аднак, яшчэ раз паўтару, першым і галоўным аргументам на праўдзівасць у воскресенні Jesúsa Христа гэта яго слова. Слова, у якім ён прадказаў сваё воскресенне і слова, якое стрымаў. Зрэшты, так, як і кожнае сваё іншае. Другая рэч, гэта, так як пачулі з вами сёння ў гэтым фрагменце Евангелія, вяртанне апосталаў да Галілеі. Чаму менавіта туды? Большасць каментатараў гэтага фрагмента Святога Пісання кажуць тут пра вяртанне да пачаткаў. Каб пасля перажытага выпрабавання і страху, а ведаем, што апосталам гэта таксама каштавала, хоць, скажам так, не здалі экзамену і уцяклі, нягледзячы на тое, што абяцалі, прысягалі нават Jesúsu Христу сваю вернасць, стаўшы перад абліччам вось гэтага выпрабавання, гэтага канфлікту, яны паўцікалі. Аднак Jesús, сёння чуем, кажа ім вярнуцца туды, дзе упершыню яго сустрэлі. І вось гэтае вяртанне, гэтая сустрэча з Jesúсам мела нагадаць ім тыя першыя моманты, стаць як бы такім пунктам зваротным у іх жыцці. Бо Бог не адмяніў свайго плану адносна апосталаў. І калі іх выбраў, калі даў ім сваё слова, калі дазволіў перажыць сваё выпрабаванне, сваю пасху, то, напэўна, гэтыя людзі былі падрыхтаваныя. Аднак патрабавалі змяніць сваё сэрца. І вось гэтае вяртанне іх да пачатку было тым момантам, які іх умацаваў у гэтым служэнні. І вось гэта прыклад вельмі важны таксама для нас. Калі перажываем пэўныя складаныя сітуацыі ў нашым жыцці, калі не даем сабе ўжо рады ў нашых адносінах нават з тымі найбліжэйшымі людзьмі, то варта, напэўна, таксама вярнуцца да пачатку, да тых месцаў, дзе ўсё распачыналася, да тых момантаў, якія былі яшчэ напоўнены гэтым вялікім энтузіязмам, каб аднавіць у сабе мару, аднавіць мэту, да якой у гэтым жыцці ідзе. І гэта, напэўна, можа стаць для нас такой дапамогай, такой падтрымкай тым, што пераменіць сэрца чалавека.
І больш таго, гэта патрэбна таму, хто найменш можа спадзявацца на перамену, на лепшае ў сваім жыцці. Вось сярод апосталаў, тым, хто менш за ўсё разлічваў на тое, што увогуле Езус Христус можа яшчэ нейкім чынам з ім загаварыць, гэта быў Пётр. Ведаем, што сталася з гэтым апосталам, якому Езус даручыў першае месца сярод астатніх апосталаў, якога ўчыніў скалой, на якім пабудуе свой касцёл. Ведаем яго прысягу і яго здраду, адрачэнне ад Езуса Хрыста. Не ведаю гэтага чалавека, прагучала троючы з вуснаў Петра. І таму ў Евангеліі святога Марка мы чуем такія словы, вось калі Езус захвочвае жанчын сказаць вучням, каб сустрэлі яго ў Галілеі, з націскам кажа пра Петра: скажыце вучням і Пятру. Чаму? Бо ён найменш на гэта спадзяваўся. І тым больш Езус хоча яму аказаць гэтае прабачэнне, гэтую міласэрнасць. Таксама гэтую міласэрнасць Бог аказвае і нам з вами. Ведаем добра, як нелёгка вытрываць у Божай ласцы, як лёгка паддаемся спакусам, ідзем на канфлікт з уласным сумленнем. І за кожным разам дзесьці могуць узнікаць у нас пытанні, а ці Бог мне зноў прабачыць мой грэх? Вось гэтая сітуацыя з апосталамі няхай нам заўсёды нагадвае аб тым, што Божая міласэрнасць, яна бязмежная, што Бог не стамляецца ў прабачэнні чалавеку. Але калі аднойчы даў нам жыццё, хоча, каб гэтае жыццё дасягнула сваёй поўні ў яго валадарстве. І таму свята ў Воскресенне Езуса Христа гэта сапраўды крыніца нашай надзеі, гэта крыніца сапраўднай радасці для чалавека. Для нас нішто не можа быць скончана ў гэтым свеце, калі толькі маем надзею. Калі спадзяемся і верым у гэтую бязмежную любоў і прабачэнне самога Бога адносна кожнага з нас. Таму няхай гэтыя хвіліны, якія з вами перажываем, няхай гэтае свята па-сапраўднаму стане для нас крыніцай надзеі, асабліва ў тых момантах, калі мы гэтую надзею, выдавалася, ўжо пачынаем губляць. Бог заўсёды ёсць з намі. Ёсць з той моцай, якой, як чулі з вами, ратаваў свой абраны народ, з той міласэрнасцю, якой прабачаў і вяртаў годнасць свайму народу, калі той ад Бога адыходзіў. І з той вернасцю, якой апосталам, абраных самім сабой, далей вызначыў і благаславіў у здзяйсненні іх місіі. Таксама і нам сёння Бог працягвае сваю руку дапамогі, руку Божай ласкі і свайго благаслаўлення. Няхай нам заўсёды будзе дастаткова веры ў гэтую праўду. Няхай праўда пра Воскресенне будзе заўсёды крыніцай нашай надзеі, нашай радасці, якую маем не толькі захаваць для сябе, але дзяліцца з тымі, сярод каго жывем, з тымі, хто блізкі нашаму сэрцу. Каб гэтая радасць, гэтая надзея была па-сапраўднаму моцным фундаментам нашага жыцця і змяняла гэтае жыццё на лепшае. Амен. Дорогие браты и сестры, завершилось казание біскупа Олега Буткевича з нагоды урачыстасці Воскресення Христа. І працягваецца наша літургія. Далей будзе асвечаная вада, зададзенае пытанне адносна веры нашай. Біскуп будзе пытацца, ці верым у Езуса Христа, будзе пытацца, ці адракаемся ад злога духа. І на завяршэнне літургіі святой вады будзе акроплены сабраны народ у касцёле. Акрапленне вадой азначае, што дзякуючы вадзе мы былі апынутыя ў смерць і такім чынам і ў Воскресенне Христа, моцаю Святога Духа.
Пасля асвячэння вады мы запалім нашыя свечкі і абновім абяцанні хросту. Мы будзем заяўляць тое, што калісьці пацвердзілі нашыя бацькі урачыста ў супольнасці касцёла. Няхай цяпер акрапленне вадой нагадае нам аб хросце і аб нашай прыналежнасці да Хрыста. Дорогие браты и сестры, покорно просим Пана Бога нашего, как освятил воду, якою мы будем окроплены на успомин нашего хросту. Нехай и Он нас милостиво обновить, как мы заставались верными Духу Святому, якого приняли у сакраменте хросту. Молимся. Пане наш Боже, допоможи ласкаво нам, Твоим верным, бо чуваючи в эту найсвятейшую ночь, мы узгадываем дивосную справу нашего створения и еще больше дивосную справу нашего откупления. Выслухай ласкаво наши молитвы и освяти гэтую воду. Ты створил яе, каб давала уродливость нивам, каб умацовывала и очищала наши тело. Ты так само учинил воду приладою Твоей милосердности, бо праз яе Ты вывел свой народ с неволи и наталил его смагу у пустыни. О предказаниях пророков вода была знаком нового заповеда, який Ты пожадал заключить с человечеством. Нарешті праз воду, якою Христос освятил в Иордане, Ты обновил у купели отраджения нашу сапсаваную натуру. Нехай же гэтая вода нагадывая нам принятый хрост, как мы радовались разом с нашими братами и сестрами, охрещенными в эту наисвятейшую ночь, праз Христа, Пана нашего. Аминь. Дорогие браты и сестры, праз пасхальную таямницу мы у сакраменте хросту были похованы с Христом у смерти, каб разом с Ім увайсці ў новое жыццё. Таму, скончыўшы 40-дзённы пост, адновім абяцанні святого хросту, у якіх мы калісьці выракліся злого духа і яго справы і паабяцалі служыць Богу у святым каталіцкім касцёле. Тому питаюся у кожного з вас. Ці вирикаєтеся граху, каб жити у свободі дітей Божих? Ці вирикаєтеся усього, що веде до зла, каб грех не панував над вами? Ці вирикаєтеся сатани, головною причиною граху? Ці верите у Бога, Отца Всемогутного, Створителя неба и земли? Нет. Ці верите у Иисуса Христа, Сына Его одиного, Пана нашего, народженого с Девы Марии, замученного и похованного, який у вас крос з померлих і сядіть праворуч Отца? Нет. Ці верите у Духа Святого, Святый католицкий костел, едность святых, отпущение грехов, у воскрешение тела и життё вечное. Усемогутный Бог, Отец Пана нашего Иисуса Христа, який отродил нас с воды и Духа Святого и отпустил нам грехи, нехай своей ласкою заховая нас на життё вечное у Христе Иисусе Пану нашим. Аминь.
Пане и сома, и буду я чистый, обмый меня, и стану белейший за снег. У святую ночь в поєднанні неба і землі у Єсусі Христе з радостю просимо Бога нашого Отця. Молитва верников. Будем молиться разом с присутными верниками у костёле, проставляючи Пану Богу наши просьбы. Молимся за пастыраў касцёла, каб у цяжкія хвіліны яны мацоўвалі сваіх вернікаў, асабістым прыкладам веры ў Божы провід. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молимся за тых, хто сеє ненавісць у сэрцах людзей, каб нашыя малітвы і ахвярнасць садзейнічалі іх навяртанню. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молимся за самотных и хворых людей, каб ласка откуплення умацавала ў іх надзею на перамогу. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молимся за людей, поєднаних з Богом праз сакрамент покаяння, каб з Евхаристії не черпали сили для тривання у добрим. Цябе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за нашу евхаристичну супольність, каб наше життя було подякою Богу за найсвятейший дар откуплення. Цябе просим. Выслухай нас, Пане. У гэтую найсвятейшую ноч просім аб ласцы супакою і згоды ў сучасным свеце, аб спыненні трываючых войнаў, аб здольнасці сучаснага чалавека вырашаць існуючыя праблемы і канфлікты мірным шляхам, без ужывання зброі. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Боже наш добры Ойча, Твой Сын дазволіў нам спазнаць Твою любоў да нас, учыні, каб гэтая любоў перамяняла нашае жыццё праз Христа, Пана нашага. Наступае момант у літургіі, які называецца ахвяраванне дароў. Будуць прынесеныя да алтара хлеб і віно, якія пазней падчас малітвы пераўтварацца у цела і кроў Езуса Хрыста. У гэты момант таксама вернікі у парафіі будуць збіраць ахвяраванні на патрэбы парафіі. Гэта старажытны хрысціянскі звычай, які падкрэслівае салідарнасць, узаемную дапамогу вернікаў дзеля дабра супольнасці. Біскуп моліцца над дарамі, якія прынесеныя на алтар, праслаўляючы імя Божае. Далучаемся да гэтай малітвы і мы разам з вамі, дарагія тэлегледачы. Радость дал своему народу. Аллилуйя, аллилуйя. Дал життё без подавання. Аллилуйя, аллилуйя. Дія грешний ратовання. Аллилуйя, аллилуйя.
Молитесь, браты и сестры, как мою и вашу ахвяру принял Бог Отец Усемогутный. Просим Тебе, Пане, прими молитвы и дары Твоего народа, и учини, как гэтая ахвяра, якая бере початок у пасхальной таямницы, была для нас задатком вечного збавления праз Христа Пана нашего. Богом с вами. Справедливо, слушно и избавенно, как мы Тебе, Пане, завсёды славили, а особливо в эту ночь больше урочисто обвещали Твою хвалу, коли Христос был аквярованный, як нашая Пасха. Бог, Он соправдное ягнё, Он взял грехи свету и своею смертью перемог нашую смерть, вернувши нам життё праз свое з мертвых повстание. Тому откупленное человечество во всем свете радуется у воскресению Христа, а хоры анёлов разом с усими святыми спевают Тебе им хвалы, неспынно воскликаючи. Святый, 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 Милостивый Отче, покорно просим и молим Тебе праз Иисуса Христа, Сына Твоего, Пана нашего, как принял и благословил гэтые дары, гэтые приношения, гэтую святую и беззаганную ахвяру. Складаем я Тебе найперш за Твой святый католицкий костел, будь ласкавы адоровать спокоем, аховывать, яднать и кировать им во всем свете, разом со слугой Твоим, Папом нашим Львом, мной негодным слугою Твоим, и усими, кто верно заховывая, вызнае католицкую и апостольскую веру. Памятай, Пане, про слугов Твоих, про усіх тут присутність, віру і відданість, яких Ти ведаєш. За їх ми приносимо Тобі гэтую ахвяру хвали, і вони так само Тобі приносять за себе, за усіх своїх близьких, за откуплення своїх душ, за надію на збавлення і уратування. Узносять свої молитви до Тебе, до Бога вечного, живого і правдивого. У єдності з усім Костюлом найперш з пошаною вспоминаємо благословленную завсюди Панну Марию, Маті Бога і Пана нашого Ісуса Христа,
Так само святого Юзефа, обранника Найсвятейшей Панны, святых апостолов и мучеников Твоих, Петра и Павла, Андрея, Якуба, Яна, Тамаша, Якуба, Филиппа, Бартоломея, Матфея, Симона и Тадеуша, Лина, Крета, Клименца, Сикста, Корнелия, Киприяна, Лаврентия, Хризагона, Яна и Павлу, Косму и Дам'яна, и усіх святых Твоих, праз их заслуги и молитвы, нехай во всім оховує нас Твоя опека. У єдності з усім Костьолом у Найсвятейшую ночь, з мертвых повстання Пана нашего Иисуса Христа, найперш спашаною вспоминаем благословленную завсёды Панну Марию, Маті Бога и Пана нашего Иисуса Христа. Пане, ласкаво прими, просим, гэтую ахвяру ад нас, Твоих слугов, и от усей семьи Твоей. Захавай дни наши у Твоим супокои. Мы складаем Тебе гэтую ахвяру так само за тых, кого Ты адрадзіў водою и Духом Святым, и дал им прабачэнне усіх грахов. Захавай дни наши у Твоим супокои, збав нас от вечного осуджения и долучи до Твоих выбранных. Просим Тебе, Боже, моцаю своего благословения освяти гэтые дары и учини их досконалую и милую Тебе ахвярой, каб сталися яны для нас телом и кровью Твоего наимилейшего Сына, Пана нашего Иисуса Христа. Напередодні муки Ён узял хлеб у свои святые и достойные руки, поднял вочы до неба, до Тебе, Бога своего Отца Всемогутного, и подяку Тебе складаючи благословил, ламал и раздавал своим вучням, кажучи: «Бярите и ешьте з гэтага усе, бо гэта ёсць тело мое, якое за вас будзе выдано». Подобным чынам по вечеры узял гэты пачесны келіх у свае святые и достойные руки, знов Тебе подяку складаючи благословил и подал своим вучням, кажучи: «Бярите и пейте з яго усе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, нового и вечного заповеду, якая за вас и за многих будзе пролита дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на мою памяць». Это великая таямница веры. Обвящаем смерть Твою, Пане Иисус, признаем Твое воскрешение и чекаем Твоего присягания. Пане, мы слуги Твоей, Твой люд святый, успоминаючи благословленную мукою воскресенье, а так само хвалебное в небоушествие Иисуса Христа, Сына Твоего, Пана нашего, складаем наисвятейшей величи Твоей, с Твоих даров и щедротов, ахвяру чистую, ахвяру святую, ахвяру беззаганную, хлеб святый життя вечного и келих вечного збавления. Узглянь на яе милостивые спогады и ласкаво прими яе, як принял дары праведного слуги Твоего Авеля, ахвяру патриарха нашего Авраама и святую да беззаганную ахвяру, якую принес Тебе наивышейший святар Твой Мельхизедек.
Покорно просим Тебя, всемогутный Боже, загадай своему святому анёлу занести гэтую ахвяру на Твой небесный алтарь, пред обличчя Твоей боскай и величи, каб заўсёды ўсе мы, якія удзельнічаем у гэтай ахвяры алтара і прымаем найсвяцейшае цела і кроў Сына Твайго, атрымалі шчодрае небеснае благословение і ласку. Памятай, Пане, таксама пра слуг Твоих, якія адышлі перад намі са знакам веры і спяць у спакой. Просім Цябе, Пане, дай ім і ўсім, хто спачувае ў Христе, пребываць у месцы суцяшэння святла і супакою. Таксама і нам, грэшным слугам Тваім, якія спадзяюцца на вялікую міласэрнасць Тваю, будзьце ласкавы даць удзел у еднасці з Тваімі святымі апосталамі і мучанікамі, з Янам, Стефанам, Мацеем, Барнабам, Игнацием, Александром, Марцелином, Петром, Фелицитой, Перпетуей, Агатой, Люцией, Агнешкой, Цицилией, Анастасией и усими святыми Твоими. Увядзі просім і нас у іх супольнасць не дзеля нашых заслугаў, але дзякуючы Твайму прабачэнню. Праз Христа Пана нашага, праз якога Ты, Боже, усе гэтыя даброты няспынна ствараеш, освячаешь, оживляешь, благословляешь и нас ими наделяешь. С Христос, Христом и в Христе, Тобі, Боже Отче всемогутний, у єдності Духа Святого, уся пошана і хвала, раз усе веки вечные. Называемся детьми Божьими и изъявляемся, тому осмеливаемся казать. Отче наш, который есть в небе, святится имя Твое. Пане, збав нас ад усяго злога, дай ласкава супакою дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольнымі ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Христа. Бог Твайго благодатства і моцы хвала навеки. Пане Езу Христе, Ты сказал апостолам Твоим: супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши или на веру Костела Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей одарить его супокоем и едностью, які живеш и владаешь на веки вечные. Аминь. Супокой Пана нехай завсёды будет с вами. И с духом Твоим.
сведкамі, удзельнікамі эўхарыстычнай ахвяры і таксама спявалі, маліліся малітвай «Отче наш», якую нас навучыў Езус Христус. А ў гэтую хвіліну ў касцёле адбываецца знак супакою. Вернікі перадаюць адзін аднаму гэты знак, каб паказаць сваю прыязнасць, блізкасць, узаемную любоў, пажадаць добра. Такі жэст асабліва важны ў гэтую вялікую ноч у воскресенне Езуса Христа. Езус аб'ядноўвае нас. Ён хоча, каб мы былі адно, каб не было паміж намі падзелаў. Пагэтаму святая імша, Эўхарыстыя – гэта якраз тое, што нас аб'ядноўвае і робіць нас сапраўднымі братамі і сёстрамі. Грехи свет, благословленные, покликанные на вечеру ягоную. Аминь, я не варты, как ты вошел на меня, а я скажи только слово, и будь оздоровлена душа моя. Дорогі брати і сестри, в ту хвилину ми бачимо, як біскуп приймає тіло і кров Єсуса Христа. Це обряд Святої Комунії. Вірники просвіти так само приступять до цього сакраменту, сприймати тіло Єсуса Христа. Христос был ахвярован, як наша Пасха, тому будем святкувати з праздниками щирості і правди. Аллилуйя. Смерти, где есть твое жало, где твоя перемога, с мертвых повстань, с мертвых повстань, Спаситель наш, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя.
завяршыўся абрад святой камуніі, і цяпер біскуп прачытае завяршальную малітву посткамунійную, дзякуючы пану Богу за гэту магчымасць прымаць яго найсвяцейшае цела ў наше жыццё. Милосердный Боже, наполни нас духом Твоей любови, и у бесконцей Твоей да принимай ласку з'єднать усі, кого Ты узмацнил паскальным сакраментом, раз Христа Пана нашего. Вы можете ты еще поставить здесь. Сядьте, коли ласка на поле. І таким чынам мы з вами падышлі да гэтага прыгожага урачыстага моманту, калі аб'явім навакольнаму свету пра тое, што Христос воскрес. Дзякуем Богу за гэты прыгожы час, за гэтую ласку нашага збаўлення, якую нам падараваў у сваім Сыне Езусе Христе, які стаўся падобным да нас ва ўсім апрача граху, які прыняў наша людское жыццё, прыняў смерць, але і ўваскрос. Уваскрос, каб нам адкрыць дарогу у вечнае жыццё. І ў гэтым месцы хацеў бы вельмі шчыра падзякаваць усім тым, дзякуючы каму гэтая урачыстасць тут, у гэтым месцы, у касцеле святого Казіміра ў Лепелі сталася магчымай. Першую чаргу хочу выказаць шчырыя словы падзякі пропашчу гэтай парафіі, ксяндзу Владимиру Заянчковскому, министрантам в службе алтара, ксяндзу дыякану грэка-каталіцкай царквы, службе парадку, тым, хто сёння спяваў, упрыгожваючы гэтую літургію. Дзякуй вялікі за гэты клопат, за перажыванне, якіх было, напэўна, шмат, але тое, што зрабілася на большую хвалу Божу. Нехай Бог вам адудзячыць. Шчыры дзякуй нашаму тэлебачанню тэлерадыёкампаніі «Віцебскія», дырэктару Вадзіму Мікалаевічу Лапатінскаму і той творчай сёмачнай групе, якая, дзякуючы працы, якой сёння гэтая урачыстасць была трансліраваная па нашаму тэлебачанню. І шмат людзей магло далучыцца да нашага супольнага святкавання, да нашай супольнай малітвы. Дзякуй тым, хто яднаўся разам з намі, хто знайшоў час, магчымасць, жаданне, каб праславіць Бога у супольнай малітве. Дзякуй вам, хто у гэтыя хвіліны быў разам з намі. У вашай інтэнцыі узносілася сённяшняя малітва. Дзякуй вам, дарагія парафіяне, госці сённяшняй урачыстасці, якія тут сёння сабраліся ў гэтай святыні. Дзякуем Богу сёння за дар гэтай супольнасці, за дар касцёла, які сёлета ў гэтым годзе святково абыходзіць сваё 150-годдзе, якая прыгожая дата, і нехай Бог благаславіць гэтым мурам, якія ёсць знакам веры людзей, якія іх узносілі. Нехай на гэтай зямлі далей трывае вера у сапраўднага Бога. Нехай гэтая вера перамяняе людскія сэрцы і чыніць іх падобнымі да сэрца нашага збаўцы. Каб тыя каштоўнасці, якія мы вызнаем, якія верым, якія прынёс нам уваскрослы Езус, сапраўды будавалі нашае жыццё, чынілі яго больш годным чалавека, прыносілі радасць, супакой і згоду, не толькі ў нашым грамадстве, але мы маглі быць прыкладам і для ўсяго свету. Нехай нашая вера, у якой трываем, будзе фундаментам нашага жыцця. Дзякуй усім тым, хто дазволіў нам сёння ў супакоі правесці гэтую малітву ў службе парадку. Міліцыі усім тым, хто клапаціўся аб
утульнасці сёння у гэтай святыні падчас нашай малітвы. Ну і праз хвіліну адбудзецца выстаўленне Найсвяцейшага сакраменту Езуса, які пакінуў сябе нам у знаку хлеба. І заспяваўшы радаснае алелюя, пройдзем у працэсіі, абвяшчаючы і вызнаючы нашу веру ва ўваскрослага Езуса Христа. Няхай гэтая радасць будзе сёння павялічана, няхай узнясецца хвалою да нябёсаў, а да нас вернецца Божым благословеннем і Божай ласкай. І таму зараз заспяваем на выстаўленне Найсвяцейшага сакрамента і у гэтай хвіліне ў цішыні падыдзем да алтара, да месца, якое нагадвае нам месца пахавання Езуса Христа. І адсюль, усклікнуўшы радаснае алелюя, пойдзем з вами у рэзуррэкцыйнай працэсіі. Так як біскуп Олег цяпер анансаваў, будзе выстаўленне Найсвяцейшага сакраменту, кароткая малітва і пазней ад грабніцы Езуса Христа вырушыць працэсія за межы касцёла, каб абвясціць усяму наваколлю, усім людзям добрай волі, што Езус Христус уваскрос, што Ён наш пераможца, жывы і запрашае нас да вечнага жыцця таксама. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Падчас пасхальнай вігіліі мы пачулі заклік «Узрадуйцеся ўжо хворы анёла ў небе! Узрадуйцеся, Божыя слугі, няхай званы абвяшчаюць збаўленне, бо на карысць вялікага валадара перамога. Весяліся зямля, апрамененая ўзнёслым былянствам, бо свяціў цябе промень з прадвечнага валадара. Цэлы свет, няхай адчуе, што вызваліўся ад цемры. Узрадуйся, касцёле наша маці, аздоблены зяннем іскрыстага святла, і няхай гучным спевам напоўніцца гэтая святыня. Паступмяныя гэтаму закліку, пойдзем ва ўрачыстай працэсіі за ўваскрослым Христом, каб вызнаць нашу веру ў Яго перамогу над смерцю і д'ябалам. Уваскросламу Христу, прысутнаму сярод нас у Найсвяцейшым сакраменце, будзем дзякаваць за тое, што Ён адкрыў нам нябеснае валадарства.
Христос, Христос, Христос.